Усім прывітанне. Мяне зовут Ліза, гэта Саша. І гэта другі сезон падкаста Safe Space. Тут мы размаўляем пра працу, менталку і ўсё, што паміж. Як вы ведаеце, там трэба камент, падпіска, што там яшчэ званочак, скінуць усім бацькам, сябрам, не ведаю, вось усім-усім. Бо алгарытм патрабуе ахвяраў. І таксама у апісанні будзе такія спасылачкі, куды вы можаце заданаціць, каб мы жылі далей. Сёння да нас у госці завітала Марыя Прахімчык. Гэта я. Пісьменніца, журналістка, рэдактарка, падкасцерка, камікеса. Вельмі шмат рэгалій. Гэта ўсё я, адна. Эйфарыя, раман пра загадкавы востраў у цэнтры Еўропы. Гэта дэбютная праца Машы. І сёння мы гаворым пра тое, як гэта выпусціць кнігу. Пачнем. Як ты думаеш, Маша, ці магчыма гэта лічыць пісьменніцтва працай у IT-краіне? Быць пісьменніцай у IT-краіне, я думаю, не так складана, як і ў любой іншай краіне, дзе пісьменніцтва гэта некая крэатыўная такая сфера, з якой звязаныя некаторыя стэрэатыпы. Вось, я думаю, што з IT-сферай таксама звязаныя свае стэрэатыпы. Напрыклад, што айцішнікі не валадары свету ці нешта такое, але яны не ўсе. Ілон Маск. Неяк так, вось. Вось. Іншае пытанне, калі ты пісьменніца не проста в IT-краіне, а ў краіне, дзе не вельмі існуе, так бы мовіць, кніжная індустрыя, як вось бізнес, як вось гэта ўсё. Гэта больш складаны такі челлендж. Ну так. Хто для цябе пісьменнік взагалі? Пісьменнік, так. Чалавек, які піша, і пажадана не... вось ёсць так ангельскае слово writer, яно зручнае, яно проста абазначае ўсіх людзей, якіх нешта пішуць, але, калі ты пішаш, напрыклад, там, не ведаю, тэксты для асвяжальніка паветра, то ты copywriter. Ты больш паважная персона нават. Вось, а калі ты пішаш такія вось ружовыя кніжачкі, дзе ўсё суцэльная выдумка, то ты writer, пісьменніца. Але я лічу, што я пісьменніца была і раней, таму што я заўсёды нешта пісала. Ось. Гэта важна. А што ў цябе было першым? Жаданне пісаць ці жаданне стаць пісьменніцай? Ведаеш, я недавно пачула такую думку, што чалавек, які хоча стаць пісьменнікам, ён ніколі ім не стане. Таму што для таго, чтобы стаць пісьменнікам, трэба мець жаданне пісаць. І ў гэтым ёсць розніца. Вось, што ў цябе было першым? Цікавае пытанне. Я проста нешта пісала. Цыкл вершаў там, зіма, вясна, лета, восень. У 6 гадоў наваяла, і ўжо паэтка. Я проста пісала заўсёды, і мне казалі, пішы. Не казалі, навошта, куды, да чаго гэта прывядзе. А я такая, пішу. Снег так і надавалася. То бок, інтэнцыя пісаць у цябе была заўсёды з табой? Канешне, заўсёды была са мной, і гэта заўсёды са мной жыве і ёсць. Вось, і ратуе мяне, дарэчы. Але вяртаючыся да кнігі, наколькі мы ведаем, ідэя напісаць эйфарыю ўзнікла ў цябе у канцы 19-го года, калі мы не памыляемся. Не так. Так, але пачала пісаць ты яе ў 22-гі. Пачала пісаць яе ўзімку 21-22. Скончыла гэта зімой. То бок, з ідэі да пачатку рэалізацыі прайшло, плюс-мінус 3 гады. Недзе так. А як гэта хадзіць з ідэяй, вынашваць яе 3 гады? Вельмі цудоўна. Цудоўна? Вельмі крута. Гэта не адчуваеце як атрута? Гэта нібыта нейкая рэчыва ў крыві прысутнічае. Магчыма, вось. Нібыта нейкая сутнасць у нейкі чужы у твоім тулаве жыве. Але не тое, каб ён цябе атручвае. Ён табе паджыўляе, і насамрэч у мне заўсёды паралельна існуе шмат розных ідэй, задум. Але тут пытанне часу, або здарыцца, не здарыцца, нешта
зоркі стануць так на небе ці не, што гэта складзецца ў нейкі такі сюжэт. Нешта аформіцца ў апавяданне або ў нешта больш маштабнае. Вось, і я заўсёды жыву з ідэямі, проста ты яе выношваеш пад... То бок у цябе ёсць задумка, ты за яе трымаешся, і табе нечага не хапае. Магчыма, не прапрацаваны нейкі персанаж, або ты заходзіш у тупік і не разумееш, што дадаць, які тут трэба такі паварот, ці нешта должно адбыцца, і потым жыццё табе падказвае, або не. А можаш распавесці, як наогул пачыналася праца над кнігай? Ну вось тут у мяне ў галаве існавалі дзве сюжэтныя лініі. Гэта такая для вось Беларусь 2019 традыцыйная гісторыя, што на нас заўсёды глядзяць знешне нейкія іншаземцы і нешта пра нас думаюць, і мы з гэтага заўсёды пасміхаемся або абураемся, так, што вось, напрыклад, заходнія медыі пішуць там апошняя дыктатура ці нешта такое, мы такія, о, господі, можна пра нас распавесці, што ў нас тут кава 4-й, 5-й хвалі ўжо пайшла, там не ведам, штосьці такое. Вось, і я падумала, што было б класна вывесці персанажа, ну, вестэрнера, кажуць, які прыязджае, прям вось ён англасакс такі, журналіст, ён прыязджае у нейкі край, ну, у маёй кнізе гэта не Беларусь, а абстрактнае нешта, вось. Але я там працую з беларускімі рознымі мемамі. І паказаць, як ён, тыпу, намагаецца ўратаваць гэтых дзікароў. Гэты вось, ну, такі страдальны пакутніцкі свет, ён зараз выратуе, але ўсё адбываецца не такім чынам, як ён думае. Вось, то бок, такая лінія ў меня была, такая задума. Нібыта я бяру проста герояў экшанаў, якія я бачыла ў 90-е, і мой любімы актор быў Брюс Уіліс. Вось нешта такое, экшаны, так? Але ўсё адбываецца нібыта як там, але не, то бок яно так свідчыцца. І была другая лінія. Гэта персанажка з Расіі, якая глядзіць на вось гэтую тэрыторыю, як на нешта такое блізкае, роднаснае, цёплае, што яе вось любіць яна гэта месца, але неяк так вось з вышыні, таму што яна, тыпу, з больш вялікага заможнага месца. І мы таксама ж любім вось пакрыжаваць з гэтай гісторыі, калі вось расіяне прыехалі ў Менск, і тут яны кажуць чыгуначны вакзал, или там смяюцца са станцыі Кастрычніцкая, ўсё такое. І я думала вывесці вось гэтую персанажку, але мне чагосьці не хапала. А потым усё склалася, жыццё так павярнулася крышачку пазней, і я зразумела, якой будзе трэцяя лінія, персанажка з гэтай тэрыторыі, і вось яны все гэтыя 3 лініі сышліся, і пачалася праца. Але ты пачала пісаць з такога быццам бы чэлленджа для сябе. Наколькі мы ведаем, ты ў Фейсбуку напісала, што ты збіраеш грошы на кнігу, на яшчэ не напісаную. Не зусім так. Амаль. Як гэта было? Амаль. Мне сумленне не дазваляла сказаць, што я збіраю грошы на яшчэ не напісаную кнігу. Я думаю, ну, людзі выдаткуюць на нешта больш зразумелае, што ўжо ёсць. Вось. Але для мяне, для маёй вось псіхікі прасцей працаваць, калі ёсць нейкія абмежаванні. Нейкі тэрмін, напрыклад. Плюс зіма. Менская зіма, гэта трэба ўмець пражыць. І, ну, я звычайна зімой у Менску была ў такім стане, ведаеце, калі кажуць, ну, у мяне пасёлку гэта называлі фляга свістая, ось такое. І каб гэтую флягу крышачку падрамантаваць, я думаю, все, вось гэту зіму я буду пісаць. Але як сябе абмежаваць па тэрмінах, укідаю ў Фейсбук такую гісторыю, я там для затраўкі кінула частку тэксту, і кажу, глядзіце, такая прапанова, за 4 месяцы хачу кніжку напісаць. І вы можаце мне даслаць любы донейшн. І калі я не дам рады у гэты тэрмін укласціся, то я вяртаю вам донейшн у падвойным памеры. Але
Это я кажу, што мяне грошы нібыта падсцёгвалі, але насамрэч мяне здзівіла, што некаторыя людзі, з якімі мы былі вельмі мала знаёмыя, яны паверылі ў гэту ідэю, яны нават не ведалі, што я напішу. І я дасюль думаю, што, магчыма, я кагосьці расчаравала, можа, яны чакалі, што гэта будзе, ну, не мемуары, а штосьці тыпу успаміны маёй маладосці. І каб ты іх напісала там. Так. Ваши сумесныя ўспаміны. Моє 90-е. Мая задума была ў тым, каб перасэнсаваць гэты свой беларускі досвед розны і зафіксаваць у тэксце розныя мемы, назовем гэта так, якія я асацыюю з Беларусю, маёй Беларусь. Вось. І, ну, ў шырокім сэнсе мемы, таму што там ёсць нават адзін чалавек мем. І звычайна людзі нават могуць ну, так, чалавек мем, і ён спявак. Так. Мы калі З першай спробы можна. Так, мы калі рыхтаваліся, я напісала на наш сумесны чацік. Гэта амаш на... Пишите ў каментары, калі вы зналі. Да, калі б вашыя прапановы, хто гэта ў каментарах вы зараз на паузу там паставіць трэба і напісаць. Вось. Ну. Ну, гэта толькі адзін чалавек мем, астатнія там розныя. Ну, напрыклад, мемам можам лічыць і чысціню беларускіх вуліц, і там што? Розныя вобразы, якія ўзнікаюць. Так. Ёсць песні знаёмага нам усім гурта. Песні. Так. Гэта песні, гэта розныя месцы. Гэта таксама можа быць, ну, і некаторыя важныя рэчы для гісторыі краіны. Вось. Ты якія зніклі. Артэфакты. Так. Слухай, Маш. Я проста не магу сказаць пряма, што у маім тэксце крыж Ефрасіні Полацкай гэта мем, это как-то... Блин, гэта гучэй як фраза для нарезкі ў новы пачатак. Крыж Ефрасіні Полацкай гэта мем. А ён з намі ў адным пакоі. Ну, так. Ну, у нейкім сэнсе гэта, конечно же, мем, то бок гэта некі такі біт культуры, які рэтранслюецца, які абрастае рознымі увасабленнямі і гэтак далей, канешне. Гэта меметычная вельмі такая штука. Я думаю, на самой справе, што для беларусаў беларусак, ну, я не ведаю, як у вас, а ў мае школьныя гады, дзе крыж Ефрасіні Полацкай, гэта была мая рымская імперыя. Гэта тое, пра што я вельмі шмат думала, і гэта так проста паквалася заўсёды, што вам гэта нейкая Гэта важна. Гэта важна для кожнага беларуса. Дзе наш крыж? Вот. І мы ўсе павінны былі над гэтым разважаць, і гэта, ну, яго выява была на падручніку гісторыі за нейкі клас. А магчыма, за ўсе, а то проста где і новы навучальны год. На самой справе, дзе наш крыж? Дзе крыж? Мы вось тут размаўляем пра ідэю. Так. Як яно было? Ці была ў цябе калі-небудзь думка, што халера яго бяры, гэта ніколі не стане тэкстам? Я стаўлюся да гэтага так, што, тыпу, нічога страшнага, калі некая ідэя не стане тэкстам, хутчэй мяне цікавіць такая фармулёўка. Калі гэта ідэя стане тэкстам, то якім? То якім? Таму што ты можаш схапіць некую ідэйку і падумаць, во, гэта будзе такое апавяданне, і, магчыма, яно вельмі так у час неяк ляжа, або, ну, неяк вось яно скажем так, такое дзіўнае. Окей. Вось, то бок, я не пакутаю таго, што некаторыя мае ідэі, яны неяк губляюцца ў часе. Я разумею, што вось яно, ну, ужо не будзе цікавае, або яно не пра мяне цяпер, або я не ведаю, каму яно патрэбна. Вось. З тэкстам такім, як раман, адбываецца такая гісторыя, што ты яго пішаш. Гэта доўга. Ну, у маім выпадку першы варыянт стварыўся за 4 месяцы, але зразумела, што потым трэба было яго яшчэ дарабляць. І ў некаторы момант я падумала, што магчыма,
Все, яго час сышоў. Але потым гісторыя яшчэ неяк так правярнулася, і я заўважыла, што ён патрэбны, і мае сяброўкі, якія бачылі тэкст, таксама мяне падтрымлівалі і казалі, што ну Маш, чаго ён ляжыць, і ты не адпускаеш яго, і ты нібыта ў ім захрасла, і магчыма праз гэта ты не пішаш другі доўгі тэкст. Вось, тому што ты так ну нібыта яно завяршылася. А як зразумець, што яно завяршылася для цябе? Вось, я нават ну нейкі такі, я думаю, ну нейкі трэба рытуал ці што, неяк вось як гэта адбываецца, гэты канец, фініш. Ну я, канешне, напісала пост, што вось я там скончыла, я малайца, і думаю, не адчуваю. А потым выйшла кніга, я на яе гляджу, і моя сяброўка піша мне: ну цяпер ты адчуваеш? А я такая: і цяпер не адчуваю. Слухай, то бок мы зараз вось з тобою размаўлялі пра тое, што ад ідэі да таго, як не адчуваю, прыйшло 5-6 год, 5,5, 6. Шмат год. І ты якраз вось кажаш пра тое, што галоўнае, як гэтая ідэя зменіцца ці не зменіцца падчас таго, як ты пішаш. Што ты думаеш пра гэта? Ці змянілася ідэя ад пачатку да моманту, як яна вось зараз тут у нас знаходзіцца? І як ты зараз глядзіш на ўсё гэта? Ідэю атрымалася захаваць ці неяк памяняць? Што з ёй адбылося за гэтыя 6 год? Ну вось у пісьменніцкай працы ёсць два такіх вектары. Першы гэта тое, што ты кантралюеш, ты разумееш, таму што ты працуеш, ты ну не тое, каб на цябе некая сутнасць спускаецца, і вось гэта ўсё. З аднаго боку, ты разумееш, што вось зараз мне трэба гэтага персанажа, нешта з ім зрабіць, нешта пракруціць, і ты прыдумляеш некую сітуацыю. А з іншага боку адбываецца вось некантраляванае, і нібыта нешта яно спускаецца, або ты нешта заўважаеш нават у стужцы, і неяк яно кладзецца ў тэкст, і нешта прыўносілася. Вось, то бок я бачыла гэтыя магістральныя напрамкі, свае 3 лініі, бачыла, як яны разыдуцца, чым яны скончацца, але вось гэтае начынне, яно, дарэчы, змянялася, і нешта мне нешта прыўносіў час. А з іншага боку, потым я заўважыла, што некаторыя рэчы яны сталі спраўджвацца або знаходзіць адбіткі ў рэальнасці пазней. Вось, а я люблю такія штукі, таму што я ўвогуле люблю гэтыя ўсе тэорыі пра кратовыя норы, пра нелінейнасць часу, што час гэта канструкт, і ўсё не так выглядае. І насамрэч, калі мы сядзім зараз тут, размаўляем пра мой першы раман, магчыма, мы ўсе ўжо чыталі 5 маіх раманаў, якія выйдуць потым, і тут мы вярнуліся, і тут таксама нешта праскочыць, вось. Ну, я магу На самой справе у меня амаль такія адчуванні, калі я прачытала кнігу. Якія? Што мне трэба кудысьці ў будучыню, дзе ўсе мае сябры і сяброўкі прачыталі гэты раман. Бо ёсць такі момант з сучаснай беларускай літаратуры, што калі вось нешта выходзіць новае, з кім абмеркаваць. Я разумею, што вось мы рыхтуемся да падкасту. Я не буду ў цябе зараз запытваць, бо, ну, не магу, мы ж на падкаст усё несем. Ну, людзі бачаць у тэксце рознае, і яны бачаць адбітак нейкі сябе. І я бачу гэтым, мне падабаецца гэта, таму што я думаю, што моя задача як пісьменніцы была стварыць такі свет, у якім чалавек можа правесці некаторы час і нешта адчуць. Або пра нешта задумацца. І я бачу, што людзі адны заўважаюць, што гэта смешна, і гэта пра нас, і пра наш час, і гэта вельмі класна. Тыпу яны пазнаюць лакацыі, там, нейкія рэаліі, і гэтак далей. Іншыя бачаць шмат болю, вось, і я думаю, што, ну, таксама гэта адлюстраванне, і, ну, цікава, як яно працуе, вось.
Потому что моя задача была такая: зрабіць свет, каб ён быў цікавы, каб чалавек мог. І вось цудоўна, калі атрымліваеш такі водгук, што табе піша амаль незнаёмы чалавек і кажа: Марыя, дзякуй, доўга такога са мной не было з дзяцінства, калі я вось занурылася ў кніжку і не магла да яе адрвацца і не магла ні спаць, ні есці, тыпу чытала, пакуль не дачытала, дзякуй. Як гэта з практычнага пункту гледжання? Як выглядаў твой дзень, калі ты пісала кнігу? Як выглядаў мой дзень? Я цяпер разумею, што вось гэтыя праекты, якія мы лічым сваімі творчымі нейкімі такімі beside project, за якія нам не плацяць грошы, мы звычайна іх адсоўваем на нейкі вольны час. А вольнага часа у дарослых людзей не існуе. Зразумееш? І вось у мяне ёсць падкаст, у мяне ёсць пісьмо, у мяне ёсць яшчэ некаторыя заняткі, там відэа я раблю або стендапу пішу, і я зразумела, што гэта ўсё трэба планаваць. Трэба вылучаць час на тыдні, калі я пішу падкаст або пішу тэкст. І з кнігай было прасцей, таму што ў мяне быў тэрмін, і я разумела, што я прыкладна неяк расклала гэта на часе і такая, кожны дзень староначка, 2, там потым нейкі быў там канкрэтны разлік. І гэта магчыма. Гэта магчыма не чакаць музу, а проста казаць: муза, дароўкі, пагналі. І муза такая: проблем вообще. Вось. І для мяне вельмі важна шмат. Кніга пішацца не толькі, калі ты адкрываеш дакумент, але трэба шмат хадзіць для мяне. Проста нагамі выхажваць гэтую кнігу, ты ходзіш, ты назіраеш свет, ты можаш з гэтага света нешта, не хочацца сказаць, украсці, але нібыта так. Нібыта так гэта адбываецца. Як пісаў, прасці Господі, Александр Блок, паэт — гэта той, хто адбірае пах у жывой кветкі. Ты можаш аднесці сябе да пісьменнікаў-архітэктараў ці пісьменнікаў-садоўнікаў? То бок, ты спачатку прадумваеш усю структуру кнігі ці пішаш, як прыходзяць сцэны? Цікава. Я камбіную нібыта, то бок, калі гэта сюжэтная кніга, то табе трэба добра кантраляваць гэту ўсю штуку. Я гэта параўноўваю з кінапрацэсам, сцэнаром, там, рэжысурай. Таму што у табе ёсць структура, вось гэтыя акты, дзе павінна нешта мяняцца, адбывацца з аднаго боку. А з іншага ты вырошчваеш, таму што персанажкі твае растуць, і таксама ты можаш вось нешта скрасці. І персанажка раптам у яе вось такія вочы або нешта такое. Калі ласачка, паставце нам класы, лайки, падабайкі, падпішыцеся. І мы не будзем плакаць больш. Піздеш. Я спрабавала нешта маніпулятыўнае зрабіць, але ў мяне не атрымліваецца. Ладно, карацей, вы самі ўсё ведаеце, што мы тут будзем гэта маніпуляцыямі нейкімі раскідвацца. Але, дзякуй вялікі. Паставце, калі ласачка, лайкі, таму што розная чарнуха вас і так знойдзе, а мы, магчыма, не. Слухай, у мяне пытаннячка пра тое, як пісаць кнігу. Вось гэты працэс, што такое. Гэта супер павольны дофамін. Гэта супер, ультра, убер павольны дофамін. Окей, я прапаную вось што зрабіць. Апішы, як ён выглядае, і назаві яго. Карацей, гэта мусіць быць такі гармон, які працуе прынцыпова інакш. Ты робіш нешта дзіўнае, таму што насамрэч ты можаш абдалбацца хуткім дофамінам, з'есці чагосьці смачнага, некарыснага, наглядзецца серыялаў, тык-токаў. І класна існаваць у гэтым всем. А ты абіраеш такую некую чарапашью стратэгію,
і робіш нешта з незразумелым вынікам, і ўходзіш у вельмі такі зацяжны працэс. Але сэнс у тым, што гэты працэс, ён дапамагае табе неяк упарадкаваць агулам сваё жыццё, неяк запаволіцца, ёсць такое. І плюс ты жывеш у гэтым сваім выдуманым свеце пастаянна. Ты гуляеш і разважаеш не толькі пра тое, што трэба набыць у крамцы, але і пра тое, што рабіць з маёй Кацярынай Андрэеўнай, калі яна прыехала ў замак і лягла так, і што далей. І гэта цікава, гэта класна, гэта табе нейкі дадае фарбы твайму жыццю. Гэта па-першае. А па-другое, ёсць такая тэма, што мозгу, што ўвогуле людзі лепш выжываюць у такіх складаных абставінах, калі у іх даволі, скажем так, высокая талерантнасць да невызначанасці. То бок, калі яны могуць доўга трываць нявызначаны стан, яны руляць. І я падумала, што гэта такі таксама трэнажор. Слухай, ну ты не дала імя свайму супер-ультра-мега павольнаму недафаміну. Трываламін. Гэта будзе называцца. Окей. Мабыць, патэнт аформім, будзем з гэтага грошы. Класная штука, всім рэкамендую. Трываламін нас выратуе. Усіх беларусаў, хобітаў. Было такое, што хацелася на паўшляху бросіць усё. Ну так не атрымліваецца, таму што яно пачынаецца, дзверцы гештальта адчыняюць, і табе трэба ў нейкім выглядзе гэта закончыць, у якім ты вырашыш. Магчыма, і на сярэдзіне. Вось. Окей. А што б ты магла б сказаць, што ты згубіла, страціла, пакуль пісала кнігу? Ну, вось калі ты кажаш пра людзей. І проста тут уже асабістае поле, а я не пішу аўтафікшн. І не выношу асабістае. Хаця зразумела, што ў маіх творах ва ўсіх у нейкім выглядзе прысутнічаю я, але я як ведаеце, Бог стварыў свет, і ён паўсюль і нідзе. Вось такі пісьменнік, ён стварае свет, і ён там паўсюль. Ну, калі не гаварыць пра прыватныя рэчы, ці існуе наогул у гэтым працэсе пісьменніцтва нейкі баланс паміж працай і асабістым жыццём? Пытанне выдатнае, таму што, зразумела, у кожнага па-свойму гэта працуе. У маім выпадку сітуацыя такая, што мяне, канешне, можа вельмі крэатыўны працэс любы засмактаць, і тады гэта будзе адбівацца моцна і на асноўнай працы. Я магу выпасці, але я адказны супрацоўнік, я заўсёды паведамлю, што адбылася сітуацыя. Мяне засмактала муза. Выбачайце. Я не буду казаць, што не ведаю, мяне пацук памёр ці нешта такое. Шчыра скажу, што адбываецца, і агулам людзі ўспрымаюць гэта нармалёва. Таму што я працую з добрымі камандамі, заўсёды яны гэта разумеюць. Вось, што датычна стасункаў з блізкімі людзьмі, тут таксама я намагаюся неяк сабе чэкаць час ад часу, і нібыта думаць пра тое, што я адчуваю зараз, дзе знаходжуся, што мне трэба зараз пачекаць адносна, не згублены ли кантакт з людзьмі, так, таму што заўсёды любыя стасункі гэта мы мусім пастаянна неяк адно аднаго на тое, каб чапляць, але неяк не штурхаць, але кантакцік усталёўваць. Вось. І з гэтым мне нармалёва ўсё. Я так думаю, але магчыма. А што складаней? Быццам бы паглыбляцца ў гэты выдуманы свет?
ці винирваць у свет, які на самой справе існує ось зараз, ось тут. Прям тут і зараз, або Увогуле. Ну, я про тое, што вось ты ну, хочаш... калі ты выныруеш, у цябе класнае адчуванне, таму што у цябе ўжо вось гэты трывалін, і ты на таком, ну, тыпу, уздыме, гэта клёва, і ты выходзіш вельмі рэсурсна ў гэты свет. З аднаго боку, цябе нібыта нешта высмактала ў тэкст, гэта насамрэч, ну, добра так і калорыі зжыгае, што такое, ты потым хочаш салодкае з'есці, там, торт адразу, малаціць у адзін твар. А з іншага боку ты насычаешся, то бок ты стамляешся і насычаешся, і ты выходзіш такім, ну, гэта класна, гэта класнае адчуванне. І з іншага боку ў тэкст ты ўваходзіш, калі ты падпітаешся нейкімі шпацырамі і вось гэтымі злоўленымі кадрамі жывога жыцця, і ты это прыносіш як нейкі такі скарб і фіксуеш гэта, нібыта вось гербарій, то бок ты з кветачкі, лісточкі збіраеш, сушыш, потым глядзіш узімку, я вось щас засушу гэта тут. І кайфуеш таксама. Сушу. Гэта заўсёды гучыць маньячна. Вось рэлі. Я ехала в автобусе недавно, гляджу, сядзіць чалавек побач. І ён выглядае так досыць брутальна. Ён лысы з барадой, і ён вяжа крючком. І я думаю, я цябе украду. Калі ты нас слухаеш, выбачай. Ні, гэта гучыць крыпі. Але гэта крыпі. Вось мяне цікавіць. Мы зараз паразмаўлялі пра тое, як адбываецца працэс напісання, што ты быццам бы знаходзішся час ад часу у сваім вось гэтым свеце. Нейкай такой, мабыць, цішыні, ці я не ведаю, хто гэта ўнутры. А потым, ну вось яно, я зрабіла. І трэба вынырваць у гэты свет, які наступны крок гэта адчуваецца, калі выходзіш з гэтай норкі цішыні. Ну, паказваць сваё заўсёды трывожна, бо ты не ведаеш, як гэта сустрэнуць іншыя. І нават блізкія, неважна, блізкія, нават рэакцыя блізкіх яна яшчэ больш мяне турбуе, таму што, ну, не блізкія людзі мне ўвогуле, тыпу, што яны там падумалі, напісалі, адрэагавалі, гэта не вельмі цікава. Вось. Хаця, канешне, яно таксама чапляе. Вось, і ты хвалюешся, і калі мне вось сяброўкі пасля таго, як прачыталі кнігу, запісвалі галасавыя паведамленні, я разумела, што гэта будзе паведамленне зараз пра кнігу. І я, ну, чамусьці я, тыпу, неяк не адразу націскала на плей, хаця, ну, гэта ж нелагічна, сяброўка не скажа мне нічога дрэннага. Але ўсё роўна, то бок гэта будзе нейкая рэакцыя на мой тэкст. Я увогуле не магу прадказаць, што гэта будзе. Нават калі гэта добрае, яна ўсё роўна ўбачыць нешта сваё, і як я з гэтым. Але гэта заўсёды прыемна, насамрэч, канешне. Канешне, прыемна. Пішыце галасавыя, каля ласка. І тэксты, і можна колачкі в тэлеграме. Я ўсё люблю. Всё прымаю. Слухай, ты вось гаварыла, што калі ты скончыла кнігу, калі яна выпусцілася, ты не адчувала нічога. Але як ты зразумела, што кніга скончана, тыпу, з практычнага пункту гледжання? Быў гэты момант? Быў гэты момант, што ўсё склалася, але такая тэма, што ты можаш пастаянна вяртацца да свайго тэкста і нешта паляпшаць. Тут вось гэтая всім вядомая метафара сніжынкі, якую ты вось з паперы, калі выразаеш, яна можа быць простенькая, а можа быць вельмі складаная. І калі не прыпыніцца ў нейкі момант, яна парвецца проста. Ты разумееш, што ўсё, трэсне тэкст ужо, трэсне, хопіць. І ты разумееш так, што тут ёсць месцы запаволення. Персанаж развіваецца досыць паступова і прыходзіць, яго арка раскручваецца як трэба. Ты гэта бачыш. Ты бачыш, што моманты, якія трэба чытачу зразумець лагічна, яны прапісаныя. То бок, яны неяк тлумачацца. Зразумела, што не пряма ўскосна, праз мову іншых персанажаў, або неяк так.
ты гэта бачыш, тэхнічныя моманты. То бок галавой ты ўжо можаш зразумець, што ўсё, кропка. Але потым, канешне, ты перачытваеш і думаеш, ну, тут вось можна было яшчэ, умоўна кажучы, яшчэ 3 пейзажы ўсунуць. Канешне, не. Зараз ніхто не ўсуне пейзажы амаль. Окей, кніга скончана. Але да моманту, калі яна выйшла фізічна, прайшло яшчэ некалькі год. Ну, вядома, калі кніга тэкст напісаны, яна не выдаецца проста так. Як ты шукала выдавецтва, як гэты працэс быў усталяваны? Я шукала выдавецтва чыста на нейкай інтуіцыі я працавала, таму што я разумею, што трэба. Трэба, каб тваю кнігу заўважылі і захацелі прачытаць. То бок лагічна звярнуцца ў выдавецтва, якім падыходзіць гэты тэкст. Я бачу, што ён упішацца ў іх партфель. Раз. Па-другое, што упішацца ў іх партфель. І па-другое, канешне, каб гэта выдавецтва мне падабалася. І я зразумела, што ёсць адно выдавецтва, кнігі якога я купляю проста ўсе. І ўсё склалася. І ўсё склалася, таму што мяне надрукавала менавіта выдавецтва Плямбаум. Вялікі дзякуй яму і галоўнай рэдактарцы Алене Казловай за тое, што яна ацаніла гэты тэкст, вось, і дала яму жыццё ў такім вось выглядзе. Тады адваротнае пытанне. Ці адчувала ты калі-небудзь злосць на сваю рэдактарку? Не. Не? У мяне, паколькі я працую сама рэдактаркай, то бок я ж жыву па 2 бакі гэтай ракі тэкставай, па якой літарскі плывуць. І я то там сяжу, то там. І вось, ну, цікава было апынуцца па іншы бок, але я проста працую з аўтарамі ў медыа, і часам здараюцца сітуацыі, калі аўтарка табе не давяраюць і намагаюцца адстаяць некае там слова або некую думку, а ты, ну, сваім вокам ты ж бачыш, ты ж па канкрэтнае медыа працуеш і ведаеш аўдыторыю, ведаеш там ваш стыль, і ты хочаш палепшыць тэкст. Ты не хочаш неяк годнасць чалавека прынізіць. Вось. І тут, канешне, ну, таксама я іду на кампрамісы, я бачу, што калі чалавек бачыць важным нейкія моманты, мы таксама можам выраўняцца. Вось. І будучы па іншы бок гэтай ракі і працуючы з рэдактаркай, я разумею, што я у цудоўнай кампаніі. Проста. Я ведала, што ўсё будзе зроблена найлепшым чынам. І я такі чалавек. Вось, глядзіце, аднойчы я працавала такім, ну, як гэта назваць, гострайтер, ці не? Калі нехта нанімае чалавека пісаць пад тваім быццам бы імём. Так. Я пісала кнігу з чалавекам, які заняты ў авіяцыі. Гэта была кніга пра аэрафобію. О, гэта мяне. Гэта была кніга пра аэрафобію, я пісала я, але ён даваў, тыпу, само мяса, інфармацыю. Вось, і ён таксама, вось, яго быў поінт, што людзі найбольш баяцца лятаць тыя, хто не могуць дэлегаваць кантроль, даць кантроль. Бо яны не давяраюць проста пілоту, а яны лепш водзяць самалёт, ці што? Канешне. Канешне. Вось. І калі, дарэчы, там было класна, потому што мы з ім апісалі вельмі дэталёва працу, як рыхтуюцца пілоты, як яны вось рыхтуецца гэты самалёт, і калі ты давяраеш, то і менш хвалюешся. Зразумела, што гэты страх можа быць ірацыянальны, ён не такі просты, але вось да чаго гэта я? Да таго, што я давяраю пілотам. Калі гэта дызайнерка, яна стварае вокладку, я давяраю. Я не дызайнерка. І не дызайнерка вокладак. Я магу толькі што. Ну, магчыма, у мяне ёсць колеры, якія мне не падабаюцца. Ну, а гэтыя колеры мне цалкам падабаюцца. Падабаюцца. Гэта... Я люблю халаднік. Гэта мы сёння халаднік вось гэты. Мы сёння халаднічок. Слухай, ці спрабавалі цябе загнаць у нейкія межы, рамкі ў рэдакцыі? Нешта змяніць суперпрынцыпова?
Суперпрынцыпова змяніць у тэксце? Увогуле, ну, у тэксце так, у кнізе. Не, мне там была прадстаўлена вельмі такая воля, а таксама дзякуй за гэта. Найлепшае выдавецтва. Гэта маргні калісь. Без ідэі. Абажаю, просто абажаю. І вось. Крылі. Была прынцыповая замена назвы, таму што палічылі, што назва, якая была першапачатковая, яна не будзе прадаваць кнігу. І я пагадзілася з гэтым, таму што насамрэч гэта таксама людзі рэкамендуюць, якія ведаюць што пра выдавецкі бізнес, як кнігі рэалізуюцца, гэтак далей. Я не ў гэтай тэме. І падаецца, што назва гэта самы прынцыповы момант кнігі. Ну, быццам бы, як назавеш карабль, там, так ён паплыве, быццам бы гучыць так. Так, і то бок, ну, можна было зарубіцца і сказаць, што я аўтарка, я так бачу, пакіньце маю нудную назву. Але сэнс у тым, што для мяне гэта не вельмі прынцыпова, і я ведаю пра сябе, што я не моцны чалавек у неймінгу. Калі я ствараю нават проста журналісцкія тэксты, артыкулы, і калі там рэдактар або, ну, зараз ужо я рэдактар, калі раней рэдактар рэкамендаваў замяніць загаловак, я пагаджалася ў 99%. Магчыма, я цярпіла, но нет. Я так не думаю. Так магчыма ці не? Я не цярпіла. Я проста ведаю, што некаторыя людзі лепш у сваёй справе. Окей. Што яны пілоты. Што яны пілоты. Што вось калі гэта шэф-рэдактар, а я не вельмі дасведчаны аўтар, журналістка, напрыклад, і рэдактар кажа, ну, трэба загаловак больш клікабельны або больш такі цікавы. Супер. Намікні ці не намякнеш, што гэта была за нудная назва? Назва была «Сардэчна запрашаем». Гэта ж калі, я не ведаю, ці зараз ёсць такі надпіс ці не, у аэрапорце беларускім у Менску такая была. Гэта фестываль Александрыя. Не, там на самой справе, ну, там ёсць гэты надпіс, я бачыла. Ну, «Сардэчна запрашаем». Вось гэта, как, свейкі, атвекі, ці як яно пішуць? Літоўцы як гэта пішуць? На краме. Яно літаральна «Сардэчна запрашаем» па-беларуску, вось гэты «welcome». Ого. Сардэчна трэба дадаць, не проста запрашаем. Менавіта сардэчна. Ну, по-руску «добро пожаловать». Вас же не засмущает тут «добро». Зло пожаловать. Добро пожаловать. А тут сардэчна. То бок беларусы больш прывязаныя да, відаць, унутраных органаў. Класна, практычна. Што такое добро? Мы ведаем, што добро бывае рознае. Гэта філасофскае пытанне на асобны падкаст. Ну вось, мы знаходзімся ў моманце, калі кніга ўжо ёсць. Вось яна тут раз і два ляжыць. І мы крыху ўжо закранулі гэтую тэму пра тое, як гэта адчуваецца, калі кніга выйшла. Але мне цікава, я вось зноў буду вось гэтым чорцікам, які задае дурацкія пытанні, як ты, праз якія 3 слова можаш апісаць адчуванне, калі ты памацала фізічную кнігу? Нічога. Не, я нешта адчула. Мне перадавала кнігу дырэктарка выдавецтва. Мае экземпляры аўтарскія. Мы сустрэліся. Яна мне дала пакунак. Ён быў так у паперы крафтавай. І яна кажа, а я так трымаю, дзякуй. А яна кажа, так вы, можа, паглядзіць? І я адкрываю, і я бачу, што яна яшчэ прыгажэйшая, чым была на карцінке. І я просто пачала яе вось так гладзіць. Вось, таму 3 словы. Іскра, буря, безумие. Гэта адно? Ці гэта ўжо 3? 3 словы. Окей. Іскра, буря, безумие. Окей, добра. Замацавалі. Прыемнае адчуванне, конечно. Потым яшчэ было прыемнае адчуванне, калі ўпершыню падпісваеш.
Ты думаеш, так дзіўна, я трымаю асадку і нешта раблю прям там, дзе загаловак. Ага. А у цябе ёсць нейкая загатоўка тое, што ты пішаш, ці ты кожнаму чалавеку нешта асабістае пішаш? Я пішу асабістае, але ёсць некаторы мне патэрн, таму што я зычу людзям розных мрояў, таму што агулам гэта кніга пра пра мрою ў тым ліку, пра тое, што жыццё у нейкім сэнсе ёсць мроя. Але я зычу людзям добрых мрояў, чароўных, пенкных. Вось. І звычайна адаптую гэта пад чалавека і дадаю яшчэ нешта асабістае, каб гэта было больш так. Вось. У цябе калі-небудзь быў комплекс непрыгожых подпісаў? Непрыгожага подпісу? Так. Што ты маеш на ўвазе? Ну, ведаеш, типу, усе гэтыя аўтары, якія падпісваюць кнігі, у іх подпіс вельмі размашысты. Боже, а ты дописываешь первый экземпляр, какая? Блин, ну, нельзя. Планачка паднялася ў мяне, калі я атрымала свой пашпарт, і аказалася, што пашпартыстка мае вось такі подпіс. А мой, він такі. І з таго часу я неяк папусцілася, типу, все, я не дасягну. Гэта пашпартыстка, яна, типу, багіня, а я недзе тут. Вось. І паколькі ў мяне з почеркам ёсць праблемы, я вельмі дрэнна пішу рукой, то і подпіс у мяне заўсёды розны. Вось. І калі што, калі нейкія інстанцыі будуць нешта там звяраць або нешта рабіць, я не ведаю, якая экспертыза дапаможа даказаць, што гэта мой. Занатоўвалі гэта часам складана зразумець. Гэта, магчыма, як, типу, вось гэтыя код Энігма, які намагаліся спецслужбы разгадаць. Вось, я думаю, што я б магла ствараць коды, які ніхто не разгадае, а таксама я. І часам шкада, таму што можна... Сучасныя тэхналогіі дазваляюць нешта занатаваць ад рукі, і каб потым, напрыклад, iPad распазнаў тэкст і зрабіў цифру з яго. Але з маго тэксту ён такой... Гэта якая мова? Так, і ён такой, типу, да што? Вязь? Які на дадзены момант самы дзіўны ці смешны каментар ты прачытала пра сваю кнігу? Дзіўны, смешны. Я магу сказаць пра водгук, які мяне крыху збянтэжыў, таму што я думала, што ўсе людзі, плюс-мінус, разумеюць, што адзіная рэч, якую не трэба рабіць, калі вы пішаце рэцэнзіі або водгукі, можна рабіць усё. Можна ўсё. Акрамя аднога. Спойлерыць. І вось я аднойчы, раніца то была, ці не ведаю. І раніца пачалася не з кавы, а з таго, што я чытаю водгук, дзе ўсё заспойлерана. А ў мяне на кожнай страніцы адбываецца нейкі твіст, заўсёды там нешта паварочваецца, раскручваецца. Я такая, аўтар пад псевданімам. Так. Нават каму прад'явіць? Куды напісаць? Чалавек, ну ты што? У рэдакцыю? А вось прыкіньце, з чалавекам нехта жыве, і ён серыял першы паглядзіць. І такі, там, маць драконаў. Я не буду казаць. У астатнім, агулам рэцэнзіі, водгукі, нейкія каментары, я заўсёды удзячная за любую увагу да тэксту, таму што я разумею, што гэта чалавек выдаткаў свой час, магчыма, грошы, набыў асобнік, пажыў з гэтымі маімі героямі, нешта падумаў, адчуў і паведаміў пра гэта мне або шырокую аўдыторыю. Вось. І, канешне, я ўдзячна за гэта, таму што мае знаёмыя, якія ствараюць нешта і пішуць, яны таксама кажуць, што найбольш засмучальная штука — гэта цішыня. Вось калі ты робіш тэкст, нібыта кідаеш яго ў гэтую рэку, і ніхто не адкажа. З такотам, знанне, що-то, не. Ну, ось.
Таму, канешне, любая ўвага і вам я вельмі ўдзячная за то, што вы запрасілі мяне вось пагутарыць Рада, пра што ты пагадзілася прыйсці. так. Супер цікава. Дзякуй. Як ти сприймаєш критику у бок своїй книги? То бок, ну, ладно, спочатку просто критику. Як я ўспрымаю крытыку? Шчыра. Ну, зразумела, што Сардэчна запрашаю. сардэчна запрашаюсь. Розніца між критикою і негативними коментарями. Ну, ёсць зразумела, што ёсць прынцыпы крытычнага тэксту, а ёсць проста нейкія абразы. Калі гэта не заходзіць у абразы, то ўсё норм. Я разумею, што кніга не можа падабацца ўсім людзям, што камусьці яна спадабаецца, камусьці яна вельмі спадабаецца, іншым не спадабаецца ўвогуле, і гэта цалкам нармалёва. Я не ведаю кнігі, якая падабаецца ўсім. Ну, то бок, слово, яке говорять люди, більше кажуть про їх. Так, я гэтым ратуюся, я разумею, я сапраўды бачу, што яны кажуць нешта пра іх асобу, пра іх густы, пра іх погляд на жыццё. І гэта цікава, гэта цікава таксама назіраць. Канешне, шчыра хочацца цёплых водгукаў, шчыра хочацца, каб людзі пабачылі ў тым тэксце менавіта тое, што ты бачыш у ім, тое, што ты туды ўкладала, дадавалі нешта свае. Мне заўсёды цікава прачытаць некую жывую рэакцыю, калі чалавек нешта адчуў. Мы казалі пра тое, што ты адпускаеш кнігу ў свет. Скажы, вось стала лягчэй ці не? Толькі вось чэсна, калі ты адпускаеш кнігу ў свет, з якой ты хадзіла амаль 6 год? Так, стала лягчэй. Стала лягчэй і сапраўды зараз больш працэсы запусціліся па іншых маіх ідэях, задумках. Я бачу, што нібыта звольнілася вось гэтая высвабадзілася аператыўка. Так, і ўсё. І там ужо загружаецца. Я ўжо разумею, што зараз я стаю ў душы, а ў душы заўсёды вельмі класны разважальны момант. І я разважаю ўжо пра іншы тэкст, ужо там прыходзяць ідэі да мяне з вадой. І гэта клёва. Я адчуваю, што ўсё, нарэшце мае героі мяне адпусцілі. Яны не жывуць у маёй галаве больш. Магчыма, яны жывуць у чыихсьці іншых галовах. Магчыма, мне шкада. Не буду выбачацца. Мне не жаль. Так. Окей. Ну, цікава. Я спадзяюся, што з'явіцца шмат месца энергіі на новых герояў. Хацелася б, таму што гэта будзе вясёлы тэкст. Гэта будзе вясёлы тэкст, і гэта будзе дэтэктыў. І будзе адзінства. Так, Цікава. я вяртаюся да вытокаў. То, що буде далі. Так. А які питання тобі задавали люди, коли твоя книга вийшла? Напевно, вони питалися про гроші? Я не буду адказваць, колькі я зарабляю. Бо я розумнаюся. Ну, Я разумею. типу, чим вимирається гэта KPI книги? Як зрозуміти, що яна паспяховая? Чамусьці вельмі часта людзі запытваюць, як прадаецца, ці добра прадаецца кніга. І мне гэта здзіўляе, таму што мне б такое пытанне не прыходзіла ў галаву, падаецца. Я нікога не вінавачу. Я ў сэнсе, што цікава, што гэта так хвалюе. Тыпу, як прадаецца кніга. Але я не магу адказаць на гэта пытанне, таму што я рэальна не ведаю. Я не ведаю, як яна прадаецца. Я проста цешуся, калі бачу новыя скрыны, раблю скрыны, што нехта вось з кніжачкай фоткаецца. Гэта прыемна. І я ўжо пасля гэтых пытанняў пачынаю думаць, так, вось яшчэ адзін асобнічак рэалізаваны. Пайшоў. Так, уже рэальна, то бок гэта нейкі зваротны эфект мае. У меня як да аўтаркі да тебе ўзнікла пытанне, як ты адносіишься да пірацкіх версій твоей кнігі? Тому што я заўсёды чую вельмі розныя палярныя думкі на гэты конт. Тыпу, у асноўным, гэта, канешне, аўтары гавораць, што гэта іх інтэлектуальны труд, і любой труд павінен аплочвацца. Але нядаўна я сустрэла такую думку, што
Типу, аўтар і не супраць таго, каб пірацкую версію ягонай кнігі чыталі. Потому что тут розныя памкненні сутыкаюцца, таму што жаданне аўтара гэта каб яго чыталі як мага больш шырэй і гэтак далей, і аўтар зацікаўлены, каб іх кнігі былі ў бібліятэках, каб яны былі дасяжныя, каб яны існавалі ва ўсіх варыянтах і аўдыа, і лічбавыя. І таксама я думаю, што магчыма некаторыя аўтары і самі закампоўваюць пірацкую PDF-ку на всім вядомы сайт. А з іншага боку існуе выдавецтва, і выдавецтва зацікаўлена ў тым, каб прадаць наклад, каб выдавецтва займаецца тым, каб піарыць кнігу, каб яе рэалізоўваць і гэтак далей. І такім чынам выдавецтва атрымлівае сродкі на тое, каб працягваць сваё існаванне. А беларускія выдавецтвы, мы разумеем, гэта не суперпрыбытковы бізнес, і рэгулярна ўзнікаюць інтэрв'ю ў розных выдаўцоў пра тое, як жа ім складана, або нават з краудфандынгам збіраюць грошы, або зарабляюць на некай асобе, у якой многа падпісчыкаў, напрыклад, на нейкіх зорках, і выдаюць такія кнігі, таму што таксама такі прынцып: ты выдаеш тое, што прадасць сябе самой, і зможаш надрукаваць, ты ж, напрыклад, вершы, якія проста гэта не прыбытковая справа, але гэта важна для культуры. І таму, канешне, добра, калі людзі могуць купляць кнігі, гэта класна, але не ва ўсіх ёсць сродкі, не ў усіх ёсць магчымасць, не ў усіх ёсць такая шафа, як вось тут, дзе ўсё можна прыгожанька расставіць і гэтак далей. Вось. Як ты сама думаеш, ты напісала прыбытковую кнігу? Класнае пытанне. Адносна беларускай літаратуры я не думаю, што гэта эпітэт дарэчны. Але спрабавала. Канешне, ёсць кнігі, якія выходзяць рознымі накладамі, перакладаюцца на розныя мовы. Таксама гэта суперперспектыўна. Такое ёсць, і такія аўтары ў нас ёсць. Гэта вельмі класна. Вось. А я ў сваей, ведаеце, як гэта модна казаць, індзі, нішы, нармальна пачуваюся. Якая кніга для цябе safe space? Я думаю, што гэта такая літаратура мусіць быць дзіцячая. І, для мяне, магчыма, Туве Янсэн з яе мумітролямі. Гэта safe space, заўсёды можна проста з любога моманту любую кніжку стартануць, і класна будзе з гэтымі персанажамі зноў пажыць. Я думаю, што так. Вось. Окей. А у вас? У мяне? Так. У мяне чамусьці зараз у галаве успамін, як я ў дзяцінстве раніцай прыходзіла да бацькоў у ложак і чытала ім на памяць тараканіщі. Я не ведаю, што гэта пра мяне, але лёс так склаўся. І мне падаецца, што я з таго часу не перачытвала гэтую кнігу. Але вось ты кажаш пра дзіцячыя кнігі і тое ж самае. Але ў мяне зараз ёсць такое мікрахобі, я збіраю дзіцячыя кніжкі, якія часам там можа быць зусім мала словаў, але я кожны раз адкрыю яе і буду плакаць проста. Вось. Трэба зрабіць разрядку, дастаем гэту кніжачку, чытаеш, і прыгожа. Вельмі класна. Так. Таму я такая маленькая мара, мабыць, калі-небудзь, калі я зразумею, што я пачну з'язджаць з глузду, я напішу дзіцячую кнігу, мабыць, яна дапаможа неяк вярнуцца ў свет. Добрый дзень. Не змогу адказаць на гэта пытанне. Не зможаш? Не. Окей. А калі не кніга, што вось мы задаем гэтае пытанне напрыканцы, што для цябе safe space? Я не падрыхтавалася. А мы не дасылалі. Мы проста перавяраем, як ты глядзіш нашы выпускі. Гэта нават так, гэта была стратэгія, мы яе прытрымліваліся. Я глядзела, але пытанне пра грошы мяне збіла. Я падумала, што я ў іншым падкасці знаходжуся. Вось. Што для мяне safe space? Тады в чым сіла? Не, давай, safe space. Не прагібаемся.
Safe space. Ну, это там, где близкія людзі. Гэта сейф. А space ўжо не важна. Ну, каб скончыць на вясёлай, не ведаю, ноце. Гэты выпуск выйдзе перад святамі, калядамі, Раством, Новым годам і ўсё такое. Таму мы хочам разыграць кнігу Машы. Вось такую вось шыкоўную. І Маша нават дасі зараз заданне ТЗ, тэхнічнае заданне, каб яе атрымаць. Таму давай, выдавай. Так, каб атрымаць свой шоцік эйфарыя, трэба што? Трэба прыдумаць каментар, у якім распавесці пра той момант, калі вы апошнім часам адчувалі стан эйфарыі, але, зорачка, без ніякіх рэчываў, якія вам дапамаглі. Я написать комментарий можно под рэчывамі. Маша выберэ потым лепшы каментар, і ўжо ў 26 годзе гэта кніга пойдзе ў рукі таму, хто напіша самы эйфарычны момант. Цікава, проста. Цікава. Аўтарка выбер. Ей, дзякую ўсім. Дзякуй, што прыйшла. Было вельмі Дзякуй, што цікава. запрасілі. Мне было утульна, сейф, прыемна і можна яшчэ было размаўляць і размаўляць.